Я сказал, нет.
передавать. Матвей, принесет сюда, возьми свои посылки. И когда ты скажешь, что не будет первым, возьми свой первый. Сесть?
В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Супокой з вами. Дорогие браты и сестры, сегодня суббота другого Великодного тыдня. І думаю, што у памяці кожнага з нас яшчэ вельмі жывыя перажыванні, звязаныя з падзеяй Христовага ўваскрашэння і з падзеямі, якія папярэднічалі нядзелі ўваскрашэння Ісуса Христа, пасхальным трыдыум. І тое, што сёння нас збірае тут разам, асаблівым чынам, мяркую, звязвае з нас з Вялікім Чацверам. Днём, у якім была ўстаноўленая Еўхарыстыя, святарства. І для мяне асабліва ўзрушальным момантам тога Вялікага Чацвяргу з'яўляецца момант абмывання ног. Якраз ён прыгадвае нам пра ахвярную любоў на карысць іншага чалавека. І думаю, што якраз гэты шлях ахвярнай любові пацвярджаецца рашэннем, які прыняў наш брат Павел, мы яго звычайна называем Паша, і гэтае рашэнне, якое мае сваю гісторыю, у якім ужо было шмат падзеяў, узлётаў і, быць можа, цяжкіх момантаў, з'яўляецца толькі прадгісторыяй да той будучыні, якая яго ў жыцці чакае. Таму шчыра вітаю ў першую чаргу нашага брата Паўла, шчыра вітаю з удзячнасцю бацькоў Тамаша і Ніну, усіх блізкіх, родных. Дазвольце таксама прывітаць у гэтым месцы уладыку Юрыя, дапаможнага біскупа Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, які таксама, дзелячыся гэтай ахвярнай любоўю, удзеляць сёння сакрамент святарства нашаму брату і накорміць нас таксама Божым словам. Шчыра вітаю уладыка Сергея, апостольскага адміністратара для грэка-католікаў Беларусі. Шчыра вітаю ўсіх святароў, асабліва тых, якія прыналежаць да дыяцэзій і розных дыяцэзій і таксама розных кангрэгацый. Шчыра вітаю ўсіх кансакраваных асобаў сясцёр таксама з розных кангрэгацый, якія ёсць сярод нас, усіх гасцей і блізкіх. Безумоўна, таксама рады, што сёння ў гэтым месцы збіраецца дастаткова вялікая колькасць братоў-капуцынаў. Un cordiale benvenuto ai confratelli dall'Italia. Grazie per la vostra presenza e fraterna solidarietà. Dziękuję również braciom przybyłych z Polski, mimo trudu, który ich spotkał, są dzisiaj z nami, żeby uczestniczyć w tej uroczystości. Witaję wszystkich kapucynów lokalnych, jakie przynależą do kustodii, a przybyli być może tak samo z Zamierzy. I witaję wszystkich was, drogie braty i siostry, za waszą szmatliką присутність. І захочу вас до того, каб гэтае свята было для нас усіх у поўні перажыт. Шчыра дзякую айцу Кусташу, айцу Олегу за гэтыя словы прывітання, якія прагучалі на пачатку літургіі. Я хачу далучыцца да гэтых словаў. І сёння мы перажываем сапраўды вялікую радасць. Радасць, якая напаўняе нашыя сэрцы. Радасць за увесь каталіцкі касцёл, радасць за наш лакальны касцёл, радасць, якую мы падзяляем з ордэнам братоў меншых капуцынаў, бо сёння брат Павел Кузьміч прыме сакрамент пасвячэння ў стопні прэзбітэрату. Яшчэ на аднаго святара будзе больш. Брат Павел зараз так трошечку усміхнуўся ў гэты момант. Так, мы чакаем вашыя далоні, мы чакаем вашыя вусны, мы чакаем вашу асобу, бо кожны святар – гэта той працаўнік на ніве Божай, які нясе Хрыста, які дзеліцца Христом, які сам выступае як той другі Христус. Таму хацелася б на пачатку гэтай імшы перш за ўсё захвоціць да малітвы ў інтэнцыі брата Паўла, да малітвы аб яго будучым святарстве, каб ён быў сапраўдным
вобразам Хрыста і каб ён сведчыў пра яго ўсім тым людзям, якіх ён сустрэне на сваім святарскім жыццёвым шляху. Хачу таксама падзякаваць усім, хто прыехаў з розных куточкаў, з розных мясцінаў нашай краіны, а таксама і з замежжа, каб быць разам на гэтай малітве. Але не толькі тут ёсць сярод нас сёння, напрыклад, браты капуцыны, якія разам навучаліся ў семінарыі в баре, якія прыехалі з Італіі, але таксама ёсць цэлая трансляцыя нашага набажэнства, і там злучаюцца людзі ў гэтым баре, злучаюцца разам, яны моляцца, каб там і тут мы мелі аднаго духа, адно сэрца, і гэта наша супольная малітва. Таму няхай добры Бог шчодра благаславіць брату Паўлу на гэтым яго будучым святарскім шляху. А на пачатку гэтай эўхарыстыі перапросім Бога за ўсе нашыя грахі, слабасці і правіны, каб мы маглі годна і з чыстым сэрцам удзельнічаць у гэтай святой імшы. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі Спокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. дякуєм Тобі, Великой хвалы Твоей, Пане Боже, благодаруя небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Раку Божий, Сыне Отца, Вечность верни свету, смилуйся над нами. Вечность верни свету, прими моление наше, яки сядешь праворужайца, смилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Бог, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвалевайся. Аминь. Молимся. Пане наш Боже, Ты праз святароў іх служэнне кіруеш Тваім народам, да памажы гэтаму дыякану Твайго касцёла, і якога Ты сёння робіш удзельнікам святарскага служэння, заўсёды спаўняць гэты абавязак згодна з Тваёю воляю, каб сваёю паслугаю і жыццём у Хрысце памнажаў ён Тваю славу. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына,
які з Тобою живей владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Дзеяў апосталаў. У тыя дні тады Пётр, адкрыўшы вусны свае, сказаў: «Вы ведаеце, што адбывалася па ўсёй Юдэі, пачынаючы ад Галілеі, пасля хросту, абвешчанае Янам, як Бог намасціў Духам Святым і моцам Езуса з Назарэта, які хадзіў, робячы дабро і аздараўляючы ўсіх, апанаваным д'яблам, бо з ім быў Бог. І мы сведкі ўсяго, што Ён зрабіў у краіне юдэйскай і ў Іерусаліме. Яго забілі, павешыўшы на дрэве, а Бог уваскрасіў яго на трэці дзень і дазволіў яму з'явіцца не ўсяму народу, але нам, сведкам выбраным раней Богам, які елі і пілі разам з ім пасля ўваскрасення ягонага. Наказаў нам таксама абвяшчаць народу і сведчыць, што Ён, прызначаны Богам суддзя жывых і памерлых. Пра яго ўсе прарокі сведчаць, што кожны, хто верыць у яго, атрымае адпушчэнне грахоў праз імя ягонае. Гэта Слова Божае. Келих заповеду, это есть кровь спасти. Келих заповеду, это есть кровь спасти. Чим дячу я Пану за всі його добродійства для мене. Келих збавлення узніму і буду закликати ім'я Пана. Келих заповеду, я принесу тобі хвару хвали і буду закликати ім'я Пана. Виконаю своє обіцяння для Пана перед усім його народом. Келих заповеду, это кров спасти. Читання послання до Габреїв. Кожний першосвятар, якого вибирають з людей, призначений для людей у справах Божих, каб приносить дари і ахвяри за грахи. Ён може спачувати з тим, хто не ведає і блукає, бо і сам має в собі слабость. Тому ён повинен як за народ, так і за себе приносить ахвяри за грахи. Ніхто сам не бярэ собі гэтага гонару, апроч пакліканага Богам, як і Аарон, так і Христус не сам сябе праславіў, стаўшы першасвятаром, але той, хто сказаў яму: «Ты, сын мой, я цябе сёння нарадзіў».
як і в іншым месцы кажа: «Ты святар навеки на узор Мельхізедека». Христус у дні цела свайго з моцным голасам і са слязьмі узнёс малітвы і просьбы да таго, хто мог уратаваць яго ад смерці, і быў выслаханы за сваю пакорлівасць. Хоць быў сынам, навучыўся паслухмянасці праз тое, што выцерпеў, і, будучы дасканалым, стаў для ўсіх, хто яму паслухмяны, прычынаю вечнага збаўлення. І Богам быў абвешчаны першасвятаром на ўзор Мельхізедека. Гэта Слова Божие. Анна, масці ў мяне, вяшай добрую навіну убогім. Паслаў мяне вяшаць вызваленне палонным. Алелуя, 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 Pan z wami. Czytanie z Świętego Ewangelia podwójny Jana. U той czas Jezus skazał swoim uczniom: jak mnie polubił Ojciec, tak i ja polubił was. Zastawajcie się u mojej lubowi. Kali będziecie zachowywać moje zapowiedzi, zastaniecie się u lubowi mojej, jak i ja zachował zapowiedzi Ojca mojego i zastaju się u Jego lubowi. Гэта я сказаў вам, каб моя радасць была у вас, і каб радасць вашая была поўная. Вось заповедь моя, каб вы любили один одного, jak ja polubił was. Ніхто не мае большай любові за тую, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Wy, siabry moje, kali robicie toje, što ja nakazywaju wam. Ja użo nie nazywaju was sługami, bo sługa nie wiedaje, što robić jagony gospodar. Jaż nazwał siabrami was, bo usio, što czuł od Ojca mojego, ja skazał wam. Nie wy mnie nie wybrali, ale ja wybrał was i przeznaczył, kab wy išli i przynosili plon, i kab plon wasz trwał. Kab Ojciec dał wam toje, czego tolki poprosicie u imię moje. Гэта
наказываю вам, каб вы любили один одного. Это слово Пана. Niechaj padekuć tyja, kto będzie prymać poświadczenie u prezbitery. Brat Paweł Kuzmicz. Присутнічаю. Достойний Ойче, Маці Святий Касцёл просіць пасвяціць гэтага нашага брата у прэзбітары. Ці перакананы ты, што ён годны гэтага? Паводле апытання вернікаў і меркавання адказных за падрыхтоўку кандыдата, сведчу, што ён прызнаны годным гэтага. З дапамогаю Пана Бога і збаўцы нашага Езуса Хрыста выбіраем гэтага нашага брата у стан прэзбітараў. Дзякуем Пану Богу. Калі ласка, прысядзьце. Глыбокаважаны владыка Сергей, апостальскі адміністратар для грэка-католікаў у Беларусі, які прысутнічае сёння разам са сваімі вернікамі на гэтым набажэнстве. Глыбокапаважаны брат Павел, дарагія мама, тата, дарагія родныя, блізкія брата Павла. Глыбокапаважаныя браты ў святарстве, браты капуцыны, якія радуюцца сёння з гэтай нагоды і прыбылі з розных мясцінаў, браты ў святарстве, якія ведалі брата Паўла, якія разам з ім пражылі, можа, пэўны кавалачак яго жыцця, таксама шлях, бачылі яго сёстры законныя, любыя браты і сёстры. Мы з вамі сёння сапраўды з'яўляемся сведкамі, можам сказаць, цуду, аднаго з шматлікіх цудаў, якія Бог здзейсняе на нашай зямлі. Сёння брат Павел прымае сакрамент пасвячэння ў стопні прэзбітара. Увогуле, што такое святарства? Можа, некалькі такіх рысаў святарства мы добра ведаем, ёсць святары, мы ведаем, як нават на розных мовах, як яны называюцца. Напрыклад, мне найбольш падабаецца, можа, так, як называецца святар по-славацку. Ведаеце, як будзе святар по-славацку? Князь. Як звяртаюцца, кажуць, драге князе, то так гучыць. У нашай мове гэта гучыць зусім такім по-польску ксёндз, таксама ксёнже, то штосьці падобнае. Але у нас тэрмін зусім іншы, які падкрэслівае, можа, такі вельмі важны аспект – святар. На рускай мове свяшчэннік. Ад таго, што гэта чалавек, які дакранаецца до іншай рэчаіснасці. Святарства, святар – гэта той, хто дакранаецца да найвышэйшай святасці, да самога Бога, і хто сам павінен жыць гэтай святасцю і гэтую святасць даваць іншым людзям, весці іх да гэтага. Са святарствам мы сустракаемся яшчэ ў старым запавеце, і калі яшчэ не быў сфарміраваны народ Божий, народ абраны, мы сустракаем такую, можа, таямнічую троху постаць Мельхізадека, якога стары запавет называе святаром сапраўднага Бога, які прыносіў у ахвяру хлеб і віно. І мы кажам, гэта правобраз гэтага будучага святарства.
Святар гэта быў заўсёды чалавек, які выконваў пэўную функцыю рэлігійную. Ён адрозніваўся ад усіх іншых, напрыклад, прафесій, ад усіх іншых заняткаў. Гэта быў чалавек, які быў пасярэднікам паміж чалавекам і Богам. Ад імя людзей ён складаў ахвяры Богу. Ад імя людзей ён звяртаўся да Бога з рознымі просьбамі і малітвамі. Ад імя людзей ён перапрашаў Бога за здзейсненыя грахі. Ён таксама быў такім вот этим пасярэднікам, дзякуючы якому людзі атрымоўвалі дары і ласкі. Пазней, калі ўжо пачынае фарміравацца інстытут святарства ў старым запавеце, мы бачым, што гэта вельмі выразна акрэсленыя абавязкі. Это выключнае служэнне Богу, гэта не толькі служэнне Богу, але гэта і пэўны стыль жыцця чалавека, яго маральнасць, яго сведчанне для іншых. Чалавек павінен быць чыстым і беззаганным, калі ён прыступае менавіта да выканання святарскай функцыі. І ўсё гэта мы бачым, што ён як бы такі адсепараваны ад іншага грамадства, як бы аддзелены. І, напрыклад, левіты, вот гэтыя служыцелі святыні, яны як бы былі аддзеленыя ад супольнасці, і яны выконвалі выключна гэту місію. Яны ад імя народа складалі ахвяру, яны ад імя народа выступалі, ну вот тымі менавіта пасярэднікамі, бо людзі могуць звяртацца сабе ў малітве так, у душы, у сэрцы да Пана Бога, але святар выконваў трошачку іншую функцыю, і святар, гэты інстытут быў устаноўлены самім Богам. Христос становіцца святаром Новага Завету, бо ён прыносіць сам сябе ў ахвяру. І тут як бы злучаецца і жертва, якую ён прыносіць, і ён становіцца тым, хто гэтую жертву прынёс за нас. І далей мы ведаем вельмі добры такі тэрмін, які сучасная тэалогія вкладае ў паняцце святарства. Вот на лацінскай мове гучыць як альтер Христус, другі Христос. І святар сучасны, святар Новага Запавету, это ўжо не той пасярэднік, скажем так, паміж Богам і людзьмі, у пэўным значэнні так, але ў іншым значэнні это сам Христос, які выкарыстоўвае вусны пэўнага чалавека, далоні пэўнага чалавека, асобу пэўнага чалавека. І, дарагі брат Павел, у гэты момант, калі прымаеце гэты сакрамент у стопні прэзбітара, становіцесь вот этим альтер Христус, другі Христос. І сам Христос будзе прапаведаваць вашымі вуснамі. Сам Христос будзе выкарыстоўваць вашыя далоні для таго, каб удзяляць благаслаўленне. Аднойчы такую гісторыю прачытаў пра вот такая кніга пра вандроўку душаў чысцовых, пэўныя візіі адной візіянеркі, якая размаўляла, вот ёй была дадзена эта ласка, і аднойчы яна убачыла ўжо вот сярод тых душаў, якія яна бачыла, вот гэтыя таемныя рэчы, яна убачыла чалавека, які кажа: я быў святаром, але кажа, чаму ты рукі хаваеш за сваёй спіною? Ён кажа: ну, мне так сорамна. Ён выцягвае далоні, і далоні у яго такія вот як васпалённыя, на такія вот апухшыя, такія. Кажа: а што з вашымі рукамі? Кажа: вот з вашай этой правай далоні. Ён кажа: я быў святаром, але я вельмі мала удзяляў благаслаўлення, як бы я шкадаваў паблагаславіць чалавека. І таму зараз тут я знаходжуся ў чыстцы, мне патрэбна эта малітва, каб яе выправіць, бо святар гэта той, хто благаслаўляе, але не сваёй далонню, але далонню Хрыста, і сам Христус благаслаўляе, таму удзяляйце гэтае благаслаўленне тым людзям, якія прыходзяць, патрабуюць, якія шукаюць гэтага шляху. Вашымі вуснамі будзе праслугоўвацца Бог у прапаведванні, бо мы ведаем, што першая функцыя святара – гэта прапаведаваць Божае Слово. Нават мы сёння пачулі гэта ў першым чытанні, вот як толькі яшчэ нараджаецца першы касцёл, першыя вучні Хрыста. Ён рыхтаваў іх да адной адзінай місіі, і гэту місію ён ім выказаў у дзень свайго небаўшэсця, на 40-й дзень пасля Пасхі. Кажа: ідзіце і прапаведуйце.
Нават апостол Павел ужо трошачку пазней піша ў пасланні да карынцянам, што гора мне, каб я не прапаведаваў Евангелие. Гэту фразу мы вельмі добра ведаем. Кажа, гора мне, каб я не прапаведаваў, бо я пакліканы прапаведаваць. І кожны святар пакліканы прапаведаваць Божае Слово, прапаведаваць вучэнне касцёла, але тое здаровае вучэнне, каб яго прапаведаваць, то трэба ведаць, трэба заўсёды дасканаліцца, трэба чытаць, трэба жыць Божым Словом, але прапаведаваць. В сённяшнім часе Слова іграе вялікую ролю. Але так, як, напрыклад, і ў часы Езуса Хрыста Слово іграла вялікую ролю, але само па сабе пустое слово. Вот як, напрыклад, той же апостол Якуб у сваім пасланні кажа, што вера без учынкаў мёртвая. Таксама слово без сведчання, яно мае малое зусім значэнне і малы ўплыў. І таму вот это слово павінна быць злучана са сведчаннем жыцця. Это вельмі важны аспект, на які мы звяртаем увагу, бо Христос паклікаў апосталаў, якія павінныя былі заўсёды хадзіць з ім па вёсках, па гарадах, падабалася ім, можа і не заўсёды падабалася, калі людзі выганялі іх, можа, адкульсьці, але падабалася, калі бачылі яны тыя цуды, знакі Езуса, падабалася, калі натоўпы сустракалі з радасцю, вот як, напрыклад, пры ўваходзе ў Єрусалем, калі галінкамі віталі яго як караля, і апосталы пры ім таксама ім было так, класна ўвайсці ў той Єрусалім, быць з Езусам, але для чаго яны прабывалі ўвесь час ім? Бо ён кажа, каб вы былі маімі сведкамі да канца зямлі, сведкамі. І святар гэта сведка номер 1 у сённяшнім свеце. Быць сведкам, сведчыць аб сваёй веры, аб сваім перакананні, аб тым, што я прапаведую маё слово і маё сведчанне, яно не можа быць разрыўным. Бо так нас калісьці ў семінарыі такім полжартам казалі, што так, кажуць, што святар, які вельмі прыгожа казаў пропаведзі, аднойчы кажа так, што я вам кажу, як трэба захоўвацца, так, так і так. Вы не глядзіце, як я раблю неправільна, вы рабіце так, так і так. І гэта слово, калі ідзе в разрыв з жыццём, то это будзе толькі слово. Сведчанне – это вельмі важны аспект нашага святарства. Калісьці святы Ян Павел II, разважаючы над таямніцаю святарства, называе, так яго і называе, дар і таямніца. Гэтыя два словы, яны ахопліваюць таксама такую сутнасць святарства. Па-першае, это дар. Дар, які мы атрымалі ад Бога, так як апосталы атрымалі пакліканне ад Езуса. Езус крочыць па дарозе, убачыў рыбакоў. Ён жа убачыў не толькі 2 рыбакоў, якім кажа, кіньце все, ідзіце за мною. Там былі іншыя, але ён выбраў іх. Чаму, па якім крытэрыям, мы не ведаем. Это не былі крытэрыі, можа, яны не былі найбольш адукаванымі, інтэлігентнымі, увогуле яны, можа, гэтым зусім не адрозніваліся. Але Езус убачыў штосьці ў іх сэрцы і сказаў, ідзі за мною. Таксама это дар, які мы атрымалі. Калісьці Езус глянуў на брата Павла, які, можа, там тата с мамой яго, можа, паставілі ў вугал за якое-нибудь там правіннасць. Ён стаяў в углу, Езус паглядзеў на яго і кажа, ой, Паша, пойдзеш за мною. Будзеш брат Павел, отец Павел, можа, даць Бог, будзеш потом экселенція Павел, а можа, мы яшчэ там, як пан Бог пакіруе, мы не ведаем. Але там, можа, ён сказаў, што я убачыў, ідзі за мной, і вы пашлі за ім, это быў дар. Нічым, можа, намі не заслужаны асабліва. Мы ў гэтым дары, удзельнічаем, таму што тут іграе вялікую ролю і сям'я, мама, тата, браты, сёстры, это асяроддзе, у якім мы жывём, каб пачуць гэты голас, каб пайсці за Богам, каб сказаць яму, пане, я пайду, бо сёння ў сучасным свеце Езус многім людзям кажа, ідзі за мною, але вельмі шмат людзей адказваюць, так думаюць у сваім сэрцы, як той багаты юнак з Евангелля, які і хацеў бы пайсці за Езусам, але зашмат ёсць рэчаў, якія на што кожны дзень займаюць тады. Ён кажа, там і маёнтак у мяне, і сяброў у мяне шмат, і всего так, неяк так кінуць это все, адысці, не, цяжкавата. Сённяшні чалавек замест этого ўсяго скажа, ой, это ж трэба адмовіцца ад пэўных, там, можа, і ад гаджетаў, там іншых рэчаў. Таксама складана, цяжка, это ж трэба нейкія, можа, мець абмежаванні, быць сведкам это непроста. Таму мы сёння таксама кажам вялікі дзякуй маме і таце, кажам нізкі паклон
За гэтую магчымасць, што ваш сын сумеў пачуць гэты голас Божы і сумеў знайсці ў сабе у сваім сэрцы адвагу і сказаць: пайду. Добра, Божа, так, няхай это будзе. Дзякуй вам вялікі. Это сапраўды, но вялікая справа. Дар, які мы атрымалі без нашай ніякай заслугі, але дар ад Бога, а калі мы атрымоўваем ад яго дар, калі мы яго прымаем, то мы прымаем ад Бога вельмі шмат. Як Христос сказаў калісьці апосталам: не думайце, што і як будзеце казаць, калі вы будзеце пастаўлены перад вельможамі і перад нейкімі выпрабаваннямі. Дух Святы, Дух праўды, ён будзе казаць вашымі вуснамі, але каб это было, то што патрэбна? Зноў жа, вера, жыццё з Богам, з малітвай, вобраз, стыль жыцця, адпаведная маральнасць, і тады сапраўды Бог будзе прамаўляць нашымі вуснамі. Таямніца. Таямніца, якую нам складана зразумець, але сёння кардынальна, радыкальна змяняецца пэўныя рэчы. І, напрыклад, на слова святара здзяйсняецца найбольшы цуд на кожным алтары падчас кожнай святой імшы. На слова святара хлеб і віно становіцца целам і кроўю Езуса Хрыста, і зноў жа аднаўляецца зноў і зноў, здзяйсняецца эта жертва Хрыста за збаўленне чалавека. За наше збаўленне адбываецца гэты цуд. На кожнае слова святара і выцягнутую далонь над чалавекам, які каецца ў сваіх грахах, сам Христос змяняе статус чалавека, і ён абмывае і ачышчае яго душу і прабачае яму кожную яго правіну. Хвораму чалавеку, да якога прыходзіць святар і ўдзяляе намашчэнне, сам Езус Христос дае моц, сілу, якая яму неабходна ў гэтым выпрабаванні. Можа, сілу і палёгку ў цярпеннях, а можа, тую ласку, якая патрэбна яму ў тыя апошнія хвіліны жыцця тут на зямлі, каб, перакрочыўшы гэтую мяжу, увайсці ў Божае валадарства. Гэты дар і гэта таямніца, якая здзяйсняецца святарскай далонню, але якую здзяйсняе сам Езус Христос. Сапраўды, мы ў сённяшнім свеце вельмі часта кажам, што святароў становіцца менш, можа так зноў жа я ўзгадаю, што менш людзей мае адвагу ў сабе адказаць на гэты голас паклікання, сказаць: так, пане, я пайду за табою. Юнакі, якія чуюць гэта пакліканне, можа нават і пакліканне да ордэна капуцынаў, адчувае, але штосьці можа стаіць на перашкодзе. Мы кажам, што штораз менш дзяўчат, можа таксама, якія адчуваюць у сэрцы пакліканне да манаскага служэння, сказаць: Божа, я гатова, але можа і не гатова, можа і не да канца гатова. Але ўсё гэта, бывае такімі рознымі перыядамі ў жыцці сусвету. Бывае так, што калі шмат святароў, я памятаю той час, калі мы толькі, я прыйшоў в семінарію. Тады на нашых тэрыторыях было не шмат касцёлаў, якія былі адкрытымі. У нас быў бліжэйшы касцёл, это было Краснае з аднаго боку, Касцяневічы з другога. Тут не так і шмат было, і святароў было вельмі мала, але калі мы прыйшлі ў семінарію, тут я помню, як в семінарыйнай капліцы нам не хапала месца. Нас было там 120-130 чалавек адначасова, і лаўка, якая разлічана на 4 чалавекі, нас сядзела 5. І я помню, што як нам добра было, бо мы сядзелі так, як па прозвішчам, па алфавіту, і з аднаго боку ад мяне сядзеў такі пры целе хлопец, і з другога такі вялікія, то я помню, што нават калі на малітве можаш задрымаць, то это нічого страшного, бо цябе і падымуць, і ўкленчуць абратна з табой, бо так было цесненька, а сёння, можа, займаецца толькі 2 лаўкі в семінарыі, і калісьці прыходжу, кажу: так сейчас мы еще пачакаем, прыйду, кажу, это ўжо все, яны ўжо прыйшлі. Часы змяняюцца, бывае больш, бывае менш, але заўсёды Христос сам, ён рэгулюе эту колькасць, якасць святарства. Бо святар, ён заўсёды патрэбны. Святар — гэта той, які ўказвае людзям шлях да збаўлення, і калі, можа, няма, не хапае святара, то тады чалавек можа дасведчыць, адчуць гэтую патрэбу у прабачэнні грахоў, у эўхарыстыі, адчуць гэты эўхарыстычны голад. Калі хоча пачуць гэтае Божае Слова і не можа гэтага зрабіць. Я памятаю, як
нам, яшчэ маладым семінарыстам, адзін святар распавядаў сваю гісторыю. Ён паходзіў з Дятлава. Это у нас тут на Беларусі, у Гродзенскай вобласці. Але калі ён быў маленькі хлопчык, можа, яму было якіх там 7-8 годзікаў, тады іх з мамай вывезлі ў Казахстан. І быў той час, калі былі розныя рэпатрыяцыі, іх вывезлі в Казахстан, яны пражылі там каля 10 год у Казахстане, але пазней можна было ўжо пераехаць у Польшчу, яны пераехалі ў Польшчу, бо быў там нейкі час пацяплення ў савецкі перыяд. І ён ужо ў Польшчы стаў святаром, і яшчэ это былі часы, яшчэ не распаўшыся Савецкі Саюз, ён прыехаў ўжо сюды, ён хацеў паглядзець, вот он пабыў на радзіме в Дятлаве, і яму так хацелася вот з'ездзіць туды в Казахстан, дзе прайшло вот яго дзяцінства, вот яго пэўныя годы, а ён увесь час хадзіў в сутане. Ён нават на капуцына быў падобны, бо басіком і в сутане. Увесь час ён такі быў. У нас нават мы яго так паміж сабою клерыкі называлі босы. Ну, бо ён так вот быў такі вельмі сціплы святар, вельмі набожны. І ён паехаў, вот сел на самолет, прилетел в Алматы, и там еще до той мясцовасці, где яны жылі, трэба было ехать автобусом и с пересадкой. Вот он сел в один автобус, переехал, и у адным гарадочку, там еще некалькі гадзін было, трэба было чакаць на наступны автобус, каб ехать. И там была столовая. Вот можем себе уявить, советская столовая каля вокзала. Звычайная в Казахстане, там, где горача увесь час. Кажа, зашел в эту столовую, ну, столовая. Пришел, там надо было брать поднос, взял поднос, что было, ну, взял там что покушать, каже, так, трошечку. И, каже, с подносом приходжу, седаю за столик, так, мухал троху так, вот так, бо они там крошки ели. Сел за столик и, каже, выскакивают жанчины. Подбегают, ой, дайте, куда ж вы сели? Что тут не можно найти? Что, они его поднос схапили, каже, давай тряпочкой вытирать столик, белую скатерть, кветочки. Он каже, не, я ж такі звичайний чоловік, як і усі, що ж ви? Не, ми, каже, ми видим, мы таких, як вы, говорит, мы вас ждали, мы, говорит, мы никогда еще в жизни не видели священника, вы для нас выше, чем генералиссимус. І от гэты момант ён распавядаў нам, кажа, што і сапраўды ён убачыў, што людзі, яны ніколі не бачылі святара, яны ніколі не бачылі ксенза, яны былі таксама, як і ён, можа, калісьці там іх продкі вывезены, яны ўжо нарадзілись там, але для іх это было штосьці вельмі важнае сустрэць, убачыць, як ён кажа, што яны хаця бы убачылі, хацелі хаця бы, вот можна вас патрогаць, вот нават дакрануцца, бо это мы бачым, што вот эта важнасць для чалавека мець добрага святара ўвогуле, каб быў святар, але і мы, святары, пакліканы даваць людзям Езуса Хрыста, бо чалавек з натуры сваёй прагне Хрыста. І таму сёння вялікая радасць у супольнасці братоў капуцынаў, у сусветнай, бо мы бачым, сёння у нас ёсць прысутныя сярод нас і браты, якія прыехалі з усёй Беларусі, браты, якія прыехалі з суседняй Польшчы, з Італіі, з горада Барі, дзе ў семінарыі вучыўся брат Павел разам. І радасць ва ўсім гэтым манаскім ордэне, ва ўсёй гэтай супольнасці, бо з'яўляецца новы святар. Гэта радасць ва ўсёй нашай краіне, бо таксама мы спадзяёмся, што калісьці прыедзе сюды працаваць, несці Слова Божае, быць з намі, і ўжо карыстаючыся этой нагодай табе ўдзяляецца юрысдыкцыя до спавядання вернікаў на тэрыторыі Мінска-Магілёўскай дыяцэзіі. Бо зазвычай па кодэксу права гэта робіць ардынарый месца там, дзе будзе працаваць, але тут ужо ёсць такой, каб не сачкавал. Але каб ужо нёс сваё гэта служэнне. І гэта вельмі важная справа, бо мы ўсе радуемся, што яшчэ адзін слуга Божы прыходзіць, але гэта і радасць усяго касцёла, сусветнага касцёла, бо яшчэ адзін слуга алтара, яшчэ адні далоні, якімі Христос можа паслугоўвацца, яшчэ адні вусны, якія будуць прамаўляць, яшчэ адзін сведка Божы. Няхай жа на гэтым шляху Христос будзе тым, з кім ты будзеш трымацца моцна за руку всё твоё жыццё. Няхай малітва, размова з гэтым Христом, з тым, з кім ты трымаешся за руку, будзе неад'емнаю часткаю твайго жыцця. І яна будзе тым каналам, праз які ты атрымоўваеш Божыя дары. Чым больш ласкаў Божых ты атрымаеш, тым больш ты сможаш даць іншым людзям. Давай гэтыя дары.
Не бойся. Тое, што сёння мы пачулі ў Евангелі, якое так прыгожа прачытаў нам ксёндз д'якан, Христос кажа, любіце адзін аднаго, але з гэтай любові святар павінен мець эту любоў яшчэ больш. Ён павінен дзеліцца любоўю Христовай, не сваёй, але Божай любоўю, Божай радасцю, радасцю з таго, што мы верым у Христа, любім Христа, ідём за Христом і стаім на гэтай сцяжынцы да Божага валадарства. Не шкадуй благаслаўлення. Так, як у той гісторыі, нехай кожны чалавек, які прыйдзе да цябе, які папросіць аб благаслаўленні, папросіць аб малітве, нехай ён атрымае хоць маленечкую, але ласку тую, якая яму патрэбна. Не будь сумным. Дары людзям усмешку, вот так, як зараз. От папарацы наши, якія робяць фотаздымкі, маглі б зрабіць, был бы супер здымак. Вот такая усмешка, вот эта радость павінна быць на твоім твары, тому што радость перажывання нашай веры, радость перажывання таго, што калі бывае цяжка, калі бывае складана, калі мы перажываем якія-небудзь моцныя выпрабаванні, Христос ёсць побач. І ён нясе цябе на руках, як у той гісторыі, што мне было цяжка, але дзе ж я быў, як казаў вот чалавек адзін, што пайшоў на той свет, і вот яму паказалі, вось так выглядала тваё жыццё. І ён бачыць, што вот як песок на реке. І кажа, вот бачыш твае следы, цяпер бачыш 2 пары следоў, кажа Христос, это цябе пахрысцілі, вот я ішоў усё твоё жыццё побач з табою. Ось бачыш, ты ад мяне трошку там уцекаў у моманце, это табе не хацелася быць са мной, ты не хацеў выконваць мае запаведзі, потом ты вяртаўся, мы зноў ішлі побач. І раптам захавалася зноў, засталася толькі 1 пара следоў, і Христос кажа, вот бачыш, як было, і той чалавек кажа, а вот тут мне было найбольш складана, найцяжэй, тут ты мяне пакінуў. Кажа, не я цябе пакінуў, я взял цябе на рукі, бо ты сам не мог ісці. Таму помні, што вот эта радасць павінна быць і тады, калі табе цяжка, бо Христос нясе цябе на руках. Ён нясе кожнага з нас. Нават мама з дзіцём стока не бавіцца, колькі бавіцца Пан Бог з намі, каб мы это толькі от разумелі, ведалі, і мы таксама, каб стараліся быць імі паслухмянымі. Тыя дары, якія ты атрымаеш сёння, вот гэты дар святарства, нехай будзе для цябе вот этой крыніцай радасцю і для ўсіх тых людзей, якія цябе сустрэнуць. І я жадаю, каб тады, калі ўжо прыйдзе той час, калі станеш перад брамаю Божага валадарства, каб ты ўбачыў агромныя натоўпы тых людзей, якія, дзякуючы тваёй паслузе, прыйшлі ў гэта валадарства. І тады сапраўды радасць твая будзе поўнай. Амен. І так як сёння не толькі ёсць сярод нас браты, якія прыехалі сюды з Італіі, каб падтрымаць, памаліцца разам, але таксама ёсць трансмісія, то я таксама, можа, я ўжо трошку забываю італьянскую мову, але хацелася б да ім таксама сказаць некалькі словаў. A questo momento voglio salutare i frati italiani presenti qui e anche quelli che collegano tramite internet. Grazie per vostra prezenza. Również chciałbym podziękować tym wszystkim braciom, którzy przyjechali tu z Polski, braciom, którzy przyjechali z Litwy, do wspólnej modlitwy. To świadczy naszą jedność. I zaraz odbędzie непосредно обряд посвящения брата Паула у презбитери. Дорогі сині, перш
чым атрымаць пасвячэнне ў прэзбітары, ты павінен выказаць перад народам намер прыняць гэты абавязак. Ці хочаш ты нястомна выконваць абавязак святарства ў ступені прэзбітара, каб быць руплівым супрацоўнікам біскупаў у кіраванні Божым народам з дапамогаю Духа Святога? Хочу. Ці хочаш годна і мудра здзейсняць служэнне слова, абвяшчаючы Евангелле і настаўляючы ў каталіцкай веры? Хочу. Ці хочаш на хвалу Бога і дзеля асвячэння хрысціянскага народу, згодна з традыцыяй Касцёла, пабожна і з вераю цэлебраваць таямніцы Хрыста, асабліва эўхарыстычную ахвяру і сакрамент паяднання? Хочу. Ці хочаш разам з намі прасіць Божай міласэрнасці для даручанага табе народу, згодна з наказам Хрыста, нястомна трываючы ў малітве? Хочу. Ці хочаш яшчэ мацней яднацца з Хрыстом, найвышэйшым святаром, які сябе самога склаў айцу ў беззаганную ахвяру за нас, і разам з ім прысвячаць сябе Богу дзеля збаўлення людзей? Хочу з Божай дапамогай. Ці абяцаеш дыяцэзіяльнаму біскупу і свайму вышэйшаму настаяцелю пашану і паслухмянасць? Абяцаю. Бог, які распачаў табе добрую справу, няхай сам яе завершыць. Молімся, наймілейшае, да Бога Айца Усемагутнага, каб шчодра надзяліў набеснымі дарамі гэтага слугу свайго, якога выбраў для выканання прэзбітарскага абавязку. Зараз мы будзем маліцца словамі літаніі да усіх святых. Зараз велікодны перыяд, таму мы ўсе будзем маліцца стоячы, але брат Павел у гэтым часе кладзецца крыжам на знак самаадрачэння, на знак таго, што ён цалкам сябе аддае на гэтае служэнне, аддае сябе Хрысту, і мы просім заступніцтва ўсіх святых, каб яны сваімі малітвамі дапамаглі яму вытрываць у гэтым служэнні. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас. Святый Михале, молись за нас. Святые ангелы Божия, молитесь за нас. Святый Яне Хрестителю, Святый Юзефе, молись за нас. Святые Петра и Павле, молитесь за нас. Святый Андрею, молись за нас. Святый Яне, молись за нас. Святая Мария Магдалена, молись за нас. Святый Стефане, молись за нас. Святый Игнаций из Антиохии, молись за нас. Святый Лаурентию, молись за нас. Святый Винцентий,
святые перпетуа и фелицита, Молитесь за нас, святая Агнешка, молитесь за нас, святый Григорию, молитесь за нас, святый Августине, молитесь за нас, святый Атанасию, молитесь за нас, святый Базилию, молитесь за нас, святый Ефреме, молитесь за нас, святый Мартине, молитесь за нас, святый Бенедикте, молитесь за нас, святый наш Ойча Франтишку, молитесь за нас, святый Доминику, молитесь за нас, святый Франтишку Ксаверию, молитесь за нас, святый Яне Мария Вианей, молитесь за нас, святая Катерина Сиенская, молитесь за нас, святая Тереза от Иисуса, молитесь за нас, усе святые Божия, молитесь за нас, будь до нас литостивы, выбав нас, Пане, от усяго злога, выбав нас, Пане, от усялякого граху, выбав нас, Пане, от смерти вечной, выбав нас, Пане, раз утеловление Твое, выбав нас, Пане, раз смертью воскресение Твое, выбав нас, Пане, раз послание Духа Святого, выбав нас, Пане, мы грешные Тебе просим, выслухай нас, Пане, костел Твой святый, берегчи и кировать им май ласку Тебе просим. выслухай нас, Пане, Айца святого и все духовенство, берегчи у святой побожности май ласку Тебе просим. выслухай нас, Пане, Этого выбранного благословить май ласку Тебе просим. выслухай нас, Пане, Этого выбранного благословить и освятить май ласку Тебе просим. выслухай нас, Пане, Этого выбранного благословить, освятить и консекровать май ласку Тебе просим. выслухай нас, Пане, Усе народы свету с упокоем и соправдною згодою одарить май ласку Тебе просим. выслухай нас, Пане, Нас у святой службе Твоей умацовать и заховать май ласку Тебе просим. выслухай нас, Пане, Иисус, Сыне Бога живого, Тебе просим. выслухай нас, Пане, Христе,
почуй нас. Христе, почуй нас. Христе, вислухай нас. Христе, вислухай нас. Пане наш Божа, просім Цябе, выслухай нас і спашлі на гэтага слугу Твайго благословлення Духа Святога і моц ласкі святарства, каб таго, каго мы ахвяруем Табе праз пасвячэнне, Ты заўсёды шчодра надзяляў Тваімі дарамі, праз Хрыста, Пана нашага. Будь з нами, Пане, святый Ойче, всемогутный, вечный Божа, Кореніця чоловічої годності, давця всіх ласкав. Праз Тебе удоскональвается все, праз Тебе все умацовывается. Деля утворення святарского народу, Ты моцею Духа Святого установил им на разных ступенях слугаў Езуса Христа, Твайго Сына. Яшчэ ў часы старога запавету узніклі абавязкі, установленыя для здзяйснення святых таямніцаў.
Бо коли ты поставил Моисея и Аарона, начали народу освячать его и кировать им, ты обрал мужов нижайшего стану и годности, их поплечниками и помощниками в этой справе. Ты у пустыни умацовал дух Моисея парадами 70 мудрых мужов, каб з их допомогою, и он мог лепш кировать твоим народом. Так и сынов Аарона ты вылил щедрую ласку, даденую их ойцу, каб згодно з законом достатково было святаров для принесения у скини и ахвяров, якие были знаком будучих добротов. У апошние часы, святый Ойча, ты послал свет своего Сына Иисуса Христа, вестника и перша святара нашей веры. И Он праз Духа Святого склал Тебе себе самого в беззаганную ахвяру, и апостолов, освяченных правдою, учинил супольниками своей миссии. Ты дал им поплечников, каб по всем свете обвещали и здійсняли справу збавлення. Тому теперь просим Тебе, Пане, дай нам слабых этих помощников, якого мы потребуем у святарским служенні, принятым от апостола. Просим Тебе, всемогутный Ойча, дай этому слугу Твоему годность презбитера, обновил его сердце Духа святости. Нехай он верно виконує обов'язок святарского служення другой ступені, прийняти от Тебе, Божа, і прикладом свого життя сприяє виправленню звичая. Для нас, біскупав, нехай буде добрим супрацовником, каб слово Євангелія, яке буде он обвещать, праз ласку Духа Святого приносили плод у серцах людей и досягнули краю земли. Нехай разом з нами буде верным служителем Твоих таямницов, каб Твой народ обновлялся, проскупель одрадження и живился с Твоего алтара, каб грешники отрымливали поєднання с Тобою, а хворые полегку. Нехай буде в одинстве з нами, Пане, каб просить Твоей милосердности для дорученого Ему народу и для всього свету. Каб таким чином усе народы, собранные у Христе, стали Твоим единым народом и досягнули досконалой едности у Твоим володарстве. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные.
Няхай Пан Єзус Христус, якога Айцец намасціў Духам Святым і моцаю, ахоўвае Цябе, каб Ты асвячаў хрысціянскі народ і складаў ахвяру Богу. Прымі дары святога люду, прынесеныя для ахвяравання Богу. Усведамляй, што будзеш чыніць. Наследуй тое, што будзеш здзейсняць. І жыццё сваё прыпадабняй да таямніцы крыжа Пана. Супакой з табою. Я
І підтримаємо ще раз, ми маємо нового святара, отця Павла Кузьміча. І так, як аж мені згадала ситуація, як на площі Святого Петра у Римі, коли на балкон вийшов наш брат, і ми почули голос на латинській мові. Gaudium magnum annuncio vobis habemus novum sacerdotum, reverentissimum ac sanctissimum dominum Paulum sancta ecclesiae Romanae Capucinum Kuzmich. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный.
Божа, Ты покликаў святароў да служэння пры святых алтарах і Твайму народу. Учыні ласкава праз моц гэтай ахвяры, каб служба Тваіх абраннікаў была заўсёды Табе даспадобы і прыносіла трываны плён для Твайго касцёла праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами. Угору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы і Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты праз намашчэнне Духам Святым устанавіў свайго адзінароднага Сына, перша святаром новага і вечнага запавету, і наказаў, каб толькі ягонае святарства трывала ў касцёле. Христос не толькі падараваў адкупленаму народу каралеўскае святарства, але з братняй любоўю выбірае людзей, каб праз ускладанне рук яны атрымлівалі ўдзел у яго святым служэнні. У яго імя яны аднаўляюць ахвяру нашага адкуплення і рыхтуюць для Тваіх дзяцей пасхальную вячэру. З любоўю служаць яны Твайму святому народу, жывяць яго Тваім словам і умацоўваюць сакраментамі, прысвячаючы сваё жыццё Табе і збаўленню сваіх братоў. Яны імкнуцца стаць падобнымі да Хрыста і заўсёды сведчыць перад Табою аб сваёй веры і любові. Таму і мы, Пане, разам з усімі анёламі святымі праслаўляем Цябе з радасцю склікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго нашага Пана Езуса Хрыста дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцую Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў
і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем Твою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй. Са святым Юзефам, яе абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым айцом нашым Францішкам, святой Кларай і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Тебе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, са слугою Тваім, які сёння атрымаў пасвячэння і стаў святаром касцёла, і ўсім духавенствам, і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога дорваеш свет усялякімі добротами. Праз Христа, с Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими
и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заусёды вольные от граху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя збавце нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Спокойно. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Пану воскрес, Єсус живе.
Молимся. Милостивый Боже, нехай ахвяра, якую мы склали и приняли, умацуе святаров Твоих и усих Твоих слугов, каб поединание с Тобою вечною любовью, и яны могли годно служить Твоей величи, праз Христа Пана нашего. In nomine Domini, Amen. Universit et singulus quorum interesset, testamur ego episcopus exiliaris, archidiocesis Mincensis Mohilovensis, Iurica Sabutski, anno bismillenio 404, a nativitate Domini nostri Iesu Christi, die tertius decesimus mensis aprilis, in ecclesia Sanctis Padre Pio in Maladecna, dilectum nobis in Christo Filium Paulium Kuzmic, seminarii majoris in Bari absolventum, previo examine idoneum repertum, iuxta sancta Romana Ecclesia ritum ad ordinem presbyteratus in Domini promotum esse. Datum anna Domini bis millennio 404, die tertius decimus mensis aprile, Мінськ. Так само зараз буде прочитана віншувальна телеграма Папи Францішка. Найвищий пантифік Францішак з нагоди презбітерського посвячення і першої урочистої імши брата Павла Кузьміча з радістю досилає на початок твоєї презбітерської місії щире віншування, наповнене молитвою до Христа, найвищого і вічного святара, і жадає, щоб твоя послуга була підтримана Божими ласками і була наповнена духовними плодами. Так само, як знак доброзичливості, охотно посилає тобі апостольське благословлення, яке дотичить так само його найдостойнішої ексцеленції генерального вікарія Мінсько-Могилівської архідієцезії біскупа Юрія Кособудського, святаров, братов капуцинів, родних і усіх присутних на боській ахвярі. Дадено з Ватикану 13 красовика 2024 года подписал кардинал Пьетро Паролин, державный секретарь Его святости. Дорогие, мы послухали першае это по латыни, брат Ян так прыгожа нам прочитал. У нас есть такая традыцыя, что першы документ, які атрымлівае новопасвячаны святар, это документ аб тым, што сёння адбылося. Ён прачытаў там усім зацікаўленым асобам, якім трэба будзе, ён гэта пакажа, яны будуць ведаць, што дня такога-то у горадзе Маладзечні ў касцёле Падре Піо ён атрымаў святарскае пасведчанне ў годнасці прэзбітара. І гэта ў нас выдаецца на лацінскай мове, бо ў якой бы краіне свету не былі, каталіцкім касцёле заўсёды карыстаемся гэтую, хоць ужо, можа, як мы называем парою мёртвай сярэднявечнай моваю, але на гэтай мове ён атрымаў свой першы дакумент ужо як святар. Ну і адна копія астаецца брату Паўлу, другая ўжо брат Ян як сакратар кустодыі, ён уже яе забраў з парадкавай, кажу, яшчэ ж не пасвяцілі, а ён уже яе схаваў, ўжо ўсё ўжо нема, таму ёсць. І таксама вот гэтыя словы прывітання ад папы, якія прагучалі, гэта таксама высокі знак. І хацелася проста пажадаць, каб сёння мы пачулі, маем новага святара, каб, можа, калі-небудзь будзем глядзець па тэлебачанні, як там белы дым пайшоў на Ватыкане, і выйдзе кардынал Камерленга і скажа, маем, а мы паслухаем уважліва. Жадаю айцу Павлу усіх патрэбных ласкаў, яшчэ раз усім нам жадаю вот этой
радасці, якой мы напоўніліся, дзякуючы сённяшняму гэтаму набажэнству. Хачу павіншаваць, уже брата Паўла ўжо столькі ўсе віншавалі, яшчэ будуць павіншаваць айца Олега Кусташа з гэтай нагоды, бо яшчэ на аднаго святара у гэтай нашай кустодыі стала больш. І гэта сапраўды вялікая радасць, это вялікая нагода для радасці. І хацеў бы сказаць, што сёння нейкі ёсць у мяне штосьці такое нюх. Пасля ковіда я яго так прапал у мяне совсем. І ўжо пару гадоў я нічого не адчуваў, а тут зараз нейкае унутранае вычуцце, што сярод нас ёсць, асабліва я гляжу на міністрантаў, только не магу понять, который, я не буду уже подказваць, ёсць у мяне, што аж цэлых 3 міністранта збіраецца пайсці на дарозе святарства. Аж цэлых 3. Цікава, хто гэта? Я думаю, гадоў праз 5-7 мы з вами на такой же урачыстасці даведаемся, але я заахвочваю, каб мы моцна узнеслі нашу малітву, каб все гэтыя 3, адчуўшы гэты голас, захацелі. Чулі, міністранты? Мы з гэтага моманту будзем усілена за вас маліцца, моцна маліцца. А праз 6 гадоў айцец Кусташ, яшчэ будзе ваша кадэнцыя? У вас же ж таксама? Я за стабільнасць. За стабільнасць, то праз 6 гадоў айцец Кусташ скажа: помню, дзякуючы нашай малітве супольнай, эта капуцынская кустодія павялічылася яшчэ на 3. Жадаю, каб не на 3, на больш. Бо некаторых сёння з намі проста няма, тых, которые слухаюць гэты голас. Але я думаю, што кожны з нас паабяцае, што мы абавязкова будзем маліцца, каб павялічвалася гэта колькасць. Жніво вялікае, работнікаў мала, гэтыя словы гучаць заўсёды актуальна, але дзякуючы нашай малітве гэтых работнікаў больш і больш. Будзем маліцца. І давайте, можа, Маці Божай нашай апекунцы нябеснай мы даверым айца Паўла, усіх святароў, якія сёння тут ёсць, якіх з намі няма, хацелі б, якія маглі б быць з намі, але па розных прычынах іх з намі няма сёння, за тых, хто будзе святарамі, за тыя пакліканні да службы Божай, памолімся да нашай Матачкі Божай. Тваёй абароне. Сідайце, калі ласка. Я яшчэ украду вас крыху часу. Будзе доўга, кажу адразу, бо думаю, як владыка Юрый казаў, што не быць скупым на благаслаўленне, мне здаецца, што на слово падзякі таксама не можна быць скупым, бо ёсць каму дзякаваць, ёсць за што, і варта, каб гэтыя словы былі сказаныя. Яны пазналі Езуса пры ламанні хлеба. Гэтае слова з Евангелія святога Лукі вы знойдзеце на абразках, якія за хвіліну атрымаеце. Еўхарыстыя, жывы Хрыстус, які дае сябе нам. І гэты цуд здзяйсняецца праз паслугу святара, які пакліканы да таго, каб паказваць людзям Бога і перадусім сваім уласным прыкладам, сваім уласным сведчаннем. Спадзяюся, што такім будзе маё святарскае служэнне, і таму ўжо сёння прашу вас аб малітве за мяне. Хачу падзякаваць Богу перадусім за гэты прыгожы дар паклікання да служэння усім тым, каго спаткаю падчас маёй зямной вандроўкі. Асаблівыя словы падзякі вам, уладыка Юрый. Бо праз вашу паслугу і праз вашыя рукі Бог удзяляе гэты вялікі і прыгожы дар, якім з'яўляецца святарства. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі таксама за слово, якое вы скіравалі да нас. Дзякуй за ўсе гэтыя заахвоты. Дзякуй. Дзякуй таксама вам, владыка Сергей, за вашу прысутнасць і за вашу малітву.
Дякую. Браво. Ну так ми точно до вечора не закончимо. Слава вдячності брату Кусташу, брату Олегу Шента і усім його попередникам, брату Сергію Матюшонку, брату Андрею Букштану, брату Андрею Жилевичу. Буду хронологічно дякувати. Брат Андрей Жилевич, дякую тобі за те, що ти мені прийняв у цей цудовний орден. Брат Андрей Букштан, який, на жаль, сьогодні не може бути з нами, дякую йому за можливість скласти вічне монастське обіцяння у цьому ордені. Брат Сергій Матюшонок, дякую тобі за можливість прийняти послугу діаконату. І вертаючись знову ж до брата Олега Шенти, дякую за твоє сподорожництво і підтримку на протягу 6 минулих років твого керування нашої кустодії. І так само тепер дякую за можливість отримати дар святарства. Дякую великий за усі брати, настоятелі, які керували нашою кустодією. Дякую вам усім великий за ваш клопот об кустодію, за підтримку, довіри, теплі братерські відносини на протягу усіх цих років формації і капуцинського життя. Дякую. Слава вдячності так само усім братам нашої кустодії, ті, які присутні, які не змогли сьогодні бути тут, за молитву, підтримку, теплі братерські відносини, за ваше свідчення і приклад. З усіх братів хочу особисто подякувати тим, з ким ми крочили разом на шляху формації, які сьогодні присутні тут і моляться. Дякую великий тобі, брат Рафал, який приїхав з Польщі, брат Влад, брат Вадим, брат Сергій Гусар і брат Мартин. Так само інший брат, який приїхав з Польщі, з ними ми проходили цей шлях, цікавий, цудовний, досить довгий, багатий шлях. За вашу терпливість до мене, підтримку, за дар братерства і за безліч усілякого добра, яке я від вас досвідчив, яке не закінчується, це ваша добриня. Дякую вам. Дякую всім братам-форматорам і всім професорам. Дякуючи їх служенню, наша формація, учоба, вельми багата і плодовита. А тепер сім'я, любимі батьки. Мама Ніна і тата Томак, сестри, племінники, уся сім'я. Дякую вам велизне за дар життя, за вашу терпливість, за ваш висілок, який ви вклали у моє виховання. Це було непросто. Не раз я стояв в углу. Було за що. Дякую за дар віри, який я отримав від вас. Дякую за прийняття моєго рішення стати найперш братом капуцином, а сьогодні святаром капуцином. Дякую вам від усього серця. Дякую всім святарам-серцянам, які служать у моїй родній парафії, які спричинилися до зросту моєго покликання. Особливим чином хочу подякувати присутньому тут моєму ксяндзу Пробощу, ксяндзу Едуарду. Дякую тобі велике за допомогу, підтримку, за всіляке добро, якого увесь час від себе досвідчую. Дякую так само ксяндзу Чеславу, який був пробощем, коли я уступав у орден. Дякую велике за твоє сподорожництво в моєму житті. Серцания jeszcze nie zakończyliśmy. Jeszcze jest тут один большой ksiądz. Ksiądz Gena, mój siabro z dzieciństwa. Дякую тобі велике, це правда. Дякую велике тобі особливо за твою підтримку і присутність у ті часи, коли я був далеко від Бога. Твоє свідчення, твої нікі напоміни завжди, вони не вельми допомогли. Дякую тобі. Дякую так само ще сестрі Мар'яні, яка моя сябровка, яка присутна від самого початку моєго покликання на моєму шляху, яка молиться, підтримує, переживає за мене. Дякую тобі велике. Слово вдячності усій францишканській сім'ї. Молодь ФМТАУ.
наша радость и надея. Дякую за то, что вы тут молитесь, служите и несете эту радость и надею Костюлю Беларуси и не только. Дякую так само усім братам і сестрам з Третього францишканського ордена світських. Дякую за присутність, за молитву і ваше свідчення. Хочу подякувати особливим чином моїм сябрам. Біблія каже, хто сябра знайшов, той скарб знайшов. Удячны Богу за гэты скарб, якім вы з'яўляецеся для мяне, мае сябры. Дзякую за ваше сяброўства. Дзякуючы вам магу крок за крокам усё больш станавіцца чалавекам, падобным да вобразу Хрыста. Дзякуй вам. Як вы ўжо чулі, ёсць сярод нас прысутныя браты з Польшы, з Італіі. І не магу ім не падзякаваць, бо добры кавалак майго жыцця і падрыхтоўкі да вось гэтага моманту адбыўся там. Teraz chcę podziękować braciom, którzy przybyli z Polski. Na ręce brata Andrzeja Krawczyka. To brat taki z długą paradoj, wy jego chyba wiedajcie. Ojcze, na Twoje ręce dziękuję całej prowincji warszawskiej za te piękne lata formacji, za wsparcie, modlitwy, za Waszą obecność na tych uroczystościach. Dzięki braciom formatorom, było ich wielu, ale tutaj chcę podziękować w sposób szczególny bratu Rafałowi Sońta i bratu Arturowi Fredo za ich wkład w formację, za ich świadectwo, braterstwo, za ojcowską obecność na tej drodze. Dzięki. Dzięki Ci, bracie Rafale, za to, że jesteś tutaj, za te lata, które przeszliśmy razem na tej drodze franciszkańskiej. Z postulatu zostaliśmy tylko my. Dziękuję za Twoją osobę i za ogrom wszelkiego dobra, które od Ciebie doświadczyłem. Dziękuję również Tobie, bracie Marcinie. Gdzie jest brat Marcin? Za Twoją filozoficzno-mądrościową osobowość. Dzięki za te niesamowite wyprawy w góry, które mieliśmy radość przeżyć. Dziękuję wszystkim braciom, którzy tutaj przybyli z Polski, że jesteście tutaj, że modlicie się ze mną i za mnie. Dzięki. Teraz pojedziemy do Italii. Voglio ringraziare voi, carissimi fratelli, che siete venuti da lontano e con tanta fatica, nella persona di Fra Domenico Donatelli. Voglio ringraziare a tutta la provincia dei Cappuccini di Puglia, in particolare il ministro provinciale Fra Giampaolo Lacerenza. Grazie per l'accoglienza, per accogliere noi bielorussi in mezzo a voi. Grazie per la possibilità di formazione che ci date e che senza dubbio arricchisce non solo la nostra esperienza e vita francescana, ma tutta la Chiesa bielorussa. Fra Mimmo, voglio ringraziarti per il tuo affetto, sostegno, per la tua fiducia che da subito hai avuto in me e che mi hai dato. Grazie a te, carissimo fratello e amico Pietro. Маленький диакон, вот этот большой. E nella tua persona voglio ringraziare tutti i nostri compagni di cammino. Siete stati un dono enorme per me, un sostegno insostituibile. Guardando voi imparavo cosa vuol dire essere veramente frate cappuccino. A te personalmente grazie per il tuo enorme aiuto, affetto e stima che ho ricevuto e ricevo. Grazie di cuore. Il mio grazie alla fraternità di Bari Santa Fara. Lì ho potuto verificare la mia vocazione al ministero ordinato, che oggi inizia carico non solo di teologia, ma anche di affetto, di umanità. Grazie ai fratelli con i quali abbiamo potuto sperimentare quotidianamente la fraternità. Grazie a tutta la comunità parrocchiale, dove attualmente presto il mio servizio.
so che adesso siete collegati con noi tramite trasmissione online. Vi ringrazio perché servirvi da frate e adesso da frate sacerdote è una gioia grande per me. Voi non avete fatto mai mancare la vostra presenza, la vostra preghiera, il vostro affetto. Grazie. Un saluto affettuoso alla famiglia francescana di Santa Fara, in modo particolare grazie alla Gifra di Santa Fara per la vostra gioia, che è mia gioia, e per la vostra testimonianza. Siete il tesoro di questa comunità. Grazie a tutti, amici, professori, tantissime persone che ho conosciuto in questi anni. Da voi ho ricevuto sempre tanto bene. Grazie. Теперь вертаемся в Беларусь. Jeszcze nie zakończyłeś, probaczcie. Ale już amal. Хочу подякувати тим, без кого гэтага свята не было б, а менавіта братам з маладзечынскай супольнасці. І вам, дарагія парафіяне. Браты, сапраўды ад усяго сэрца шчыра вам дзякую. Вы працавалі вельмі шмат, і ваша падтрымка, яна велізарная. Ваше сведчанне братэрскай любові і клопату вельмі каштоўнае. На рукі брата Андрэя Жалевіча шчыра ад усяго сэрца дзякую вам, браты з Маладзечна. Дякуй, парафія у Маладзечна, парафія Святого Казіміра. Дякую вам ад усяго сэрца за вашу працу, высілак, які вы прыклалі, каб гэтае свята было прыгожым. Дякую літургічнай службе алтара на чале з братам Сергеем і Тимофеем, цырыманьярыямі. Дякую, Дамініка, табе і ўсяму хору за гэты чароўны спеў, якім вы нас парадавалі, і дзякуючы якому маглі маліцца яшчэ лепей. Дзякуй сёстрам, якія працуюць у гэтай парафіі, за іх клопат у прыгатаванні гэтых урачыстасцяў. Дзякуй усім, хто гатаваў, прыбіраў, упрыгожваў і перадусім маліўся ў гэтыя дні. Дзякуй ад усяго сэрца. Мало хто ведае, што Маладзечна гэта месца майго першага закахання. На пачатку, шмат год таму, гэта было звычайнае закаханне звычайнага хлопца ў звычайную дзяўчыну, якое пасля наступіла іншае закаханне, якое перамагло вось тое першае. Закаханне ў капуцынскім ладзе жыцця. І гэта адбылося менавіта тут. Закаханне ў капуцынскім ладзе жыцця. У гэтым касцёле, больш чым 9 год таму. Менавіта тут я пачаў шлях фармацыі, і вось тут сёння гэты шлях завяршаецца. Я вельмі вам удзячны. Тут я знайшоў вельмі шмат сяброў, безліч цудоўных, светлых, святых людзей. О, Боже. Божых людзей сапраўды. І тут я атрымаў досвед сапраўднай хрысціянскай любові. Дзякую вам ад усяго сэрца. Дзякую усім гасцям, святарам, сёстрам, усім, хто сёння тут і моліцца разам са мною. І пасля заканчэння літургіі запрашаем усіх вас на супольнае святкаванне, якое адбудзецца тут блізка, у капліцы і на вуліцы. За ўсялякае дабро. Няхай вам адудзячыць Пан Бог і святы наш Айцец Францішак. Прыміце на завяршэнне гэтай урачыстай літургіі благаслаўленне. Pochylcie głowy na błogosławieństwo. Пан з вамі.
Бог, які заснаваў касцёл і ім кіруе, няхай заўсёды атуляе цябе сваёю ласкай, каб ты верна выконваў святарскі абавязак. Няхай ён сам учыніць цябе ў свеце сведкам і слугою боскай любові і праўды, а таксама верным служыцелем паяднання. Няхай ён таксама учыніць цябе праўдзівым пастырам, каб ты даваў вернікам хлеб жывы і словы жыцця для ўмацавання іх у еднасці цела Христовага. Дапамога наша ў імені Пана. Няхай усіх вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Idźcie u pokoju Chrysta. Дякуємо Пану Богу. Хай заживає,
Ciao Claudia, ciao. Auguri anche alla Gifra. Nie zgaszę, bo ja w zakrystii zgasiła, nie wiem jak się u was paską gasi. On się wybiera. Brata, Andrzej to się wybiera. Ale nie, żeby go zgasić przede wszystkim. No właśnie, on niech go zdejmie, ale A teraz można go bardzo zdjąć? bardzo dużo teraz osób to... Nie, bo ja się bałem, bo on się tak dobrze trzyma. Ja mówię, mogę go zdjąć, tylko się boję, żeby coś mi urwać. Nie, urwać Nie się urwać nic się, nie. nic Nie, nic się nie urwie.